Калі чалавек бярэ пэўную эпоху і вам распавядае, якія там усе былі цынічныя, то гэта такое моцнае спрашчэнне, бо людзі абсалютна розныя. І вось вам прыклад італьянскія войны. Гэта такія войны на пачатку 16 стагоддзя і адначасова на апенінскім паўвостраве. Вы там бачыце такога шэвалье де Баярда. Гэта рыцар, які гэта правобраз увогуле ўсіх вобразаў добрых рыцараў. Ён дапамагаў бедным людзям. Ён ратаваў сапраўды там жанчыну. Ён там адзін трымаў абарону на нейкім масту супраць 500 чалавек некалькі гадзінаў. Адначасова з ім там жыве шмат ланцкнехтаў, якія проста вынішаюць Італію, грабуюць усіх людзей. Адначасова там жыве Леонардо да Вінчы і адначасова папа рымскі з роду Борджа. І, дарэчы, Леонардо да Вінчы працуе на гэтых Борджа некаторы час. У Францыі у вас ёсць адначасова там на працягу 100 год паміж імі такі кароль Філіп Аўгуст, які пакідае крыжовы паход, каб павярнуцца да Францыі і ударыць у спіну свайму каралю, які таксама быў у крыжовым паходзе Рычарду Львінае сэрца, адбірае ў яго палову землю ў Францыі, ну і захоўваецца як поўны казёл, скажам так. Але ягоны, здаецца, унук, такой кароль Францыі Людовік Святы, ён, напрыклад, увогуле аддае Англіі частку сваіх земляў, бо ён лічыць, што ягоныя продкі незаконна іх захапілі. І ён захоўваецца вось менавіта як такі сапраўдны хрысціянскі монарх сярэднявечны. Кожная эпоха – гэта мільёны людзей, які кожны з іх індывідуальна і розны. І вы будзеце браць гісторыю асобнага чалавека, і у вас можа стварацца абсалютна іншы вобраз гэтага часу, бо гэты чалавек, напрыклад, больш датрымліваецца нейкіх вартасцяў, якія сапраўды былі прынятныя ў той час. Іншы чалавек, ён жахлівы, як па мерках і нашага часу, і свайго часу, дарэчы.